Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Падключайцеся, далучайцеся да абмеркавання. Абмеркаванне ў нас вельмі сёння такое важнае і сур'ёзнае. Улады адмовіліся падтрымаць распрацаваныя дэпутатам Палаты прадстаўнікоў і старшынёй таварыства беларускай мовы спадарыняй Аленай Анісім законапраект аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы. Адпаведныя адказы спадарыня Алена учора на сваёй старонцы ў Фейсбуку апублікавала адказы ад Міністэрства юстыцыі і Цэнтра по законодавству и правовых даследований. Вот так вот он правильно называется. Чаму дзяржава не зацікаўленая у падтрымцы падрыхтавана спадарыняй Аленай законопроекта? Ці азначае гэта, што мяккая беларусізацыя, про якую так шмат і доўга мы казалі, ужо скончылася? На гэтыя пытанні, ввогуле гэтую тэму мы сёння і абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі. Гэта, як вы ўжо зразумелі, Алена Анісім, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, і Алесь Снег, кіраўнік арт-сядзібы, установы, якая займаецца прапагандай найперш усяго, што звязана з беларускай мовай, беларускай культурай і гэтак далей. Спадарыня Алена, от падрыхтаваць гэты законапраект, вам было нейкае даручэнне, уласная ініцыятыва? Як вы ввогуле вырашылі, што неабходна рабіць вот такі праект закона? Ну, па-першае, я зазначу, што неабходнасць у такім законапраекце, напэўна, ўзнікла з таго моманту, як было зменена заканадаўства, у прыватнасці закон аб мовах, дзе ўжо было пазначана пасля рэферэндуму 95-го года аб тым, што ў нас дзве дзяржаўныя мовы, і як вынікае, адной з дзяржаўных моў можна не карыстацца. Гэта не першая спроба падаць такі законапраект у Палату прадстаўнікоў. Першая спроба ў нас адбылася, калі я правільна ўсё памятаю, у 2014 годзе. Але ў нас тады не было, скажем так, свайго прадстаўніка, нашай арганізацыі, і таму гэты законапраект не быў прыняты да разгляду. Над гэтым законапраектам працавала, зрэшты, не я і не столькі я, колькі намеснік старшыні таварыства беларускай мовы Дзеніс Тушынскі. Менавіта ён давёў яго вось да такога выгляду, а мая ўжо задача была тэхнічная, як чалавек, які мае пэўныя паўнамоцтвы, права заканадаўчай ініцыятывы, адрасаваць яго адпаведным структурам з неабходным абгрунтаваннем і дамагацца яго разгляду ў Палаце прадстаўнікоў. Алесь, а ў мяне да вас пытанне, вот як да чалавека, які ў прынцыпе уся дзейнасць якога скіраваная на падтрымку менавіта такіх вот, ну, беларускамоўных найперш праектаў. Скажыце, вот ёсць такі закон аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы, ці няма яго, вот як не было яго да гэтага часу, ну і відаць, не будзе бліжэйшым часам. На вашу дзейнасць, вот як вы лічыце, гэта нейкім чынам уплывае? Я вас скажу, што я як чалавек беларускамоўны, просто грамадзянін Беларусі, скажу, што мова будзе развівацца тады, калі дзяржава паўплывае, калі нешта зробіць дзяржава, калі вось такі закон будзе прыняты. Але як кіраўнік арт-сядзібы, як чалавек, які займаецца грамадскай дзейнасцю, ну, не вельмі спадзяецца на дзяржаву, бо шмат, што не зроблена, што магло быць зроблена. Таму трэба і самім шмат рабіць, не спадзявацца на дзяржаву. Хаця дзяржава мусіць займацца беларускай мовай, мусіць яе падтрымоўваць, гэта адназначна. Такім чынам вы бы ухвалілі, што такі закон дапамог бы ён нейкім чынам у вашай дзейнасці? Ну, у асабіста нашай не, але на развіццё беларускай мовы, на папулярызацыю, я думаю, конечно, паўплывала бы. Ну, я б сказала наступнае. Дзякую, Алесь, за падтрымку. Вы абсалютна нармальна, адэкватна разумееце ўсё, што менавіта грамадства вызначае сутнасць свайго развіцця, так? Але пытанне, чаму у нас да нашай арганізацыі, бо мы бачым і да нас звяртаюцца, і да мяне, як да дэпутата, выбаршчыкі і проста грамадзяне, якія канстатуюць, што нягледзячы на наяўнасць у Канстытуцыі адпаведнага артыкула, нягледзячы на наш закон аб мовах, тым не менш правы беларускамоўных грамадзян парушаюцца. Таму вось і ўзнікла
такая, скажем, ідэя все ж таки чарговы раз, па-першае, звярнуць увагу на тое, што пытанне з беларускай мовай вельмі важнае, яго нельга ігнараваць, а па-другое, пастарацца праз закон нейкім чынам нармалізаваць гэтую сітуацыю. Давайте вот зараз да законопроекта. Быў падрыхтаваны законопроект, унесены, потым па працэдуры ён накіроўваецца ў розныя дзяржаўныя структуры, якія павінны зрабіць сваё заключэнне, наколькі там законопроект адпаведны, не парушае, там не супярэчыць і гэтак далей. Вынік. Ну, пакуль што мы маем 50% адказаў, умоўна кажучы, таму што накіраваны быў законопроект у 4 адрасы. Гэта, як ужо казалі, Міністэрства юстыцыі, па-другое, Нацыянальны цэнтр заканадаўства і правовых даследаванняў. Аднак мы накіроўвалі яшчэ гэты законопроект у Савет міністраў і ў адміністрацыю прэзідэнта. І я спадзяюся, што не ўсе дзяржаўныя органы, якія, скажам, атрымаюць даручэнне ад Саўміна і ад адміністрацыі прэзідэнта, будуць прытрымлівацца той пазіцыі, якую агучыла Міністэрства юстыцыі ці НЦЗПД. Па той простай прычыне, што многія з іх таксама сутыкаюцца з праблемамі, бо калі да іх грамадзяне звяртаюцца з прапановай падпісаць нейкую, скажам, дамову у межах ЖКХ ці іншае, то яны мусяць ім адказваць, што, выбачайце, на заканадаўчым узроўні у нас няма такіх зацверджаных Саветам міністраў дакументаў. І таму гэта сітуацыя не толькі аднаго нейкага вузкага ведомства, гэта ўсё ж агульнадзяржаўнае пытанне. Вы сказалі, што 50% адказаў атрымалі, але ўсе яны адмоўныя. Ці ёсць нейкае спадзяванне, што... Ну, я б сказала, умоўна адмоўнае. Скажем, Міністэрства юстыцыі ў сваім адказе звярнула ўвагу на тое, што наш законопроект мае пэўныя супярэчанні з дзейным заканадаўствам, з пэўнымі указамі і законамі. Таму наша зараз задача суаднесці тое, што ў нашым заканадаўстве, у нашым законопроекце, на чым мы настойваем, у чым мы бачым, скажем, яго прагрэсіўнасць. І, адпаведна, калі нейкія указы і законы супярэчаць, то, магчыма, у іх трэба ўнесці змены, а не ў наш законопроект. Мы гэта мусім абмяркоўваць у сваёй арганізацыі. Мне вось цікава, калі загаварылі пра дзяржаўныя установы, вот іх рэакцыю на гэты законопроект, Алесь, вы ўсё ж такі ад дзяржавы ніякім чынам не залежыце, робіце самі сваю справу, але час ад часу у дзяржаўныя органы розныя вам даводзіцца звяртацца. Ну, таму што там трэба альбо пляцоўку, ці дазвол які, ці яшчэ што-небудзь атрымаць. Увогуле, якая рэакцыя ў дзяржаўных структурах на вашу, увогуле, как бы, культурную прастору, якая папулярызуе беларускасць усю ва ўсіх яе выявах і ввогуле да беларускасці? Я думаю, што ўсё па-рознаму. У дзяржаве ёсць і прагрэсіўныя людзі, якія добра ставяцца да беларускай мовы, ёсць людзі, якія, на жаль, у галаве з такім нейкім рускім мірам. І праўда, гэта кропкава па-рознаму. Часам да нас прыходзілі з розных адміністрацый, казалі, дапаможыце нам зрабіць добрае свята, мы верым у Беларусь, верым у беларускую мову, але ў нейкі момант яны забывалі пра нас, або ім нехта зверху казаў, якім не падабаемся мы, і гэта ўсё супраца. Там навошта нейкая там арцядзіва, калі ёсць БРС. Або мы ведаем такія сітуацыі, калі мы рабілі дзень вышыванкі і ехалі з ім па рэгіёнах, то рэгіёны пыталі у менскіх чыноўнікаў, як вось там ставіцца да арцядзібы, ці можна ім выходзіць тут на сцэну. І на той час менскія чыноўнікі казалі так, ну, тыпу, нармальна. Я думаю, што ўсё кропкава, па-рознаму ўсё ў дзяржавы. І ёсць адэкватныя, прагрэсіўныя людзі за беларускую мову, ёсць, думаю, абсалютна не. Так, я цалкам згодная, таму што чалавечы фактар адыгрывае вельмі важную ролю. І нават я па сваёй дзейнасці адчуваю, што ёсць людзі, якія хацелі б нават дэпутату пры ўсіх ягоных паўнамоцтвах значна большых, чым проста грамадская арганізацыя, тым не менш ставяць пэўныя палкі ў колы, ці там распаўсюджваюць розную там інфармацыю кшталту непажадана і так далей. Ну, я не кажу ўжо пра тое, што рускі мір увогуле гатовы фабрыкаваць нейкія там рэчы, падтасоўваць факты, фальсіфікаваць, абы толькі не даць беларускай мове і людзям, якія шчыра карыстаюцца беларускай мовай, хацелі б бачыць яе больш шырока і на тэлевізіі, радыё і так далей, перакрыць ім проста кісларод, што называецца.
Вернемся до законопроекта яшчэ раз. Вот два адказы умоўна адмоўныя, як вы сказали, толькі так. атрымалі. Ну, палітык, як яшчэ так і сказала. Тым не менш, вот далей што? Нават сабе уявім, што з двух іншых арганізацый будуць станоўчыя водгукі, чым я, на жаль, вельмі сумняваюся, але вот і што? Вот гэта дае магчымасць далей прасоўваць законопроект? Ці ўжо... Безумоўна, гэта дае падставы прасоўваць яго далей. Скажем так, ліквідаваўшы тыя прабелы, тыя заўвагі, на якія ўказала Міністэрства юстыцыі, мы рыхтуем новую рэдакцыю законапраекта і па-новаму яго уносім. З улікам яшчэ і тых заўваг, якія паступяць ад іншых дзяржаўных органаў. Я спадзяюся, што такія будуць, таму што я ведаю, што Савет міністраў і адміністрацыя прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, яны па сваіх, скажем так, каналах ці па сваіх падведамасных структурах дасылалі гэты законапраект для ацэнкі і разгляду. Але вот ці лічыць гэта станоўчым фактам, ці наадварот, вот з такім папярэджаннем буду звяртацца да вас, так што вы тут глядзіце, не прапусціце ж. Справа ўсё ў тым, што, па-першае, розгалас гэта заўсёды добра. Станоўчы, адмоўны для некага, гэта стане штуршком, магчыма зрабіць штосьці канкрэтнае, калі ўжо немагчыма падтрымаць законапраект. Я маю на ўвазе розныя акцыі, якія праходзяць пад дзяржаўным сцягам і пад дзяржаўным патранатам. Ну, напрыклад, у нас зараз ідзе акцыя «Беларусь памятае», што замінае падчас гэтай акцыі актыўна карыстацца беларускай мовай. Нішто не замінае. Варта падказваць і такія ідэі рэалізоўваць. Вось спадарыня Алена сказала пра падтрымку. Алесь, вот як ты лічыш, все ж таки, скажем, недзяржаўныя, там, грамадскія аб'яднанні, арт-сядзіба, там, я не ведаю, там, ну, уже не ведаю, там, Сымбаль-бай ці не, но якія-небудзь іншыя грамадскія аб'яднанні. Мае сэнс нейкім чынам вот зараз, ну, не ведаю, там, нейкую акцыю зладзіць у падтрымку гэтага законапраекта? Ці это зараз уже такія бюрократычныя такія гульні, якія... Я думаю, што важна зараз реально розгаласы пісаць пра гэта, каб СМІ падтрымлівалі, што такая праца ідзе, што закон дапрацуецца, законапраекты падасца зноў, бо, ну, людзі сочаць за інфармацыяй. Думаю, зараз важна больш, каб СМІ больш увагі, вось, які ўрады надзяляюць законапраекту. Ну і зараз набліжаецца перапіс насельніцтва, што вельмі важна і вельмі нават страшна, бо там такое пытанне, якое стаіць пра беларускую мову, дужа складанае і спрэчнае. Там напісана ваша родная мова і ў дужках мова першая засвоена ў дзяцінстве. Нам вядома, што не кожны беларус даходзіць да беларускай мовы прямо з калыскі. Большасць адкрывае беларускую мову ў садку, яшчэ там у дзіцячым у школе. А многія наогул в універсітэце толькі адкрываюць для сябе, што мова гэта жывая, што гэта не проста падручнікі, не проста нейкі паэт. І яна тады становіцца родная. І вось гэта спрэчнае пытанне выклікае, на жаль, ну, трывогу. Дарэчы, вось з гэтым пытаннем у анкеце перапісу нешта можна нешта зрабіць ці не? Ну, мы ўвесь час людзям кажам, што тое, што задаецца пытанне родная мова засвоена з маленства, яно адразу правакуе на розныя адказы. А з іншага боку, я зноў жа такі сцвярджаю, што ёсць розныя сітуацыі. Калі, напрыклад, у сям'і матуля размаўляе на роднай мове беларускай, а бацька на рускай мове ці на трасянцы, што найбольш пашырана, то якім чынам дзіця павінна пазначаць сваю родную мову? У дадзеным выпадку, калі гаворка ідзе пра дзяцей непаўналетніх, то вызначаюць гэта бацькі. Таму пытанне вельмі простае. Беларускую пазначайце абавязковую, астатнюю по меры магчымасці. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях старшыня таварыства беларускай мовы Алена Анісім і кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег. Працягнем праз хвіліну.
Еврорадио. Мы первое рок-радио Беларуси. Самые свежие новины и аналитика, музыка и критика. Мы незалежная крыніца информации у твоим реальным житті и у интернет-просторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еврорадио.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А 4,8 градусаў на ўсход. Еврорадио. Час ведать, что отбывается. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Новы амбасадар Расіі Дмітрий Мезенцаў прыбудзе ў Мінску ў канцы траўня. Магчыма, пасля 22 траўня, калі разгледзець пытанне аб датэрміновым складанні ім паўнамоцтваў сенатара Совета Федерации России. Яму 59. Мезенцаў ураджэнец Ленинграда, быў губернатором Иркутской области с 2002 года, сенатор Совета Федерации, генсекретар Шанхайской организации супрацоўніцтва. Верховный суд сёння разглядае апеляцыйную скаргу бабруйчаніна Александра Асіповіча, які ў сябе дома забіў дзвюх дзяўчат, з якімі пазнаёміўся у клубе 26-гадовай Крысціне і 27-гадовай Алесі. Раней судзімы Асіповіч нанёс некалькі дзесяткаў удараў малатком ды рукамі. У Мінску ля Ігуменскага тракту і вуліцы Гашкевіча высеклі сквер з рэдкімі дрэвамі, які 40 гадоў назад пасадзілі супрацоўнікі Акадэміі навук. 200-метровая алея маньчжурскага арэха, 250 відаў бэзу, 20 рэдкіх відаў рабіны, рэдкія віды фундуку і дзесяткі велізарных чарэшняў саступілі месца шматпавярховікам раёна, які будзе называцца Лошыца 8. У смаргоінскай памежнай групе ўчора павесіўся 34-гадовы прапаршчык Гудзіма, паведамляе ў тэлеграм-канале блогер Нехта. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі звесткі пацвердзіў, суіцыд не звязаны са службовай дзейнасцю прапаршчыка. Ён пакінуў нататку жонцы, якой указаў, што яго відавочна сурочылі, жыць далей ён не можа. Вольга ўцякай са смаргоні. Апошнія словы ў нататцы. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук, і разам з Аленай Анісім і Алесем Снегам мы працягваем абмяркоўваць пакуль што такі няўцямны будучы лёс законапраекта аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы. Спадарня Алена, вот мы напісалі, і шмат хто напісаў пасля таго, як вы апублікавалі гэтыя адказы з двух устаноў пра тое, што дзяржаўныя органы выступілі супраць законапраекта. Але ці можна ўсё ж такі на дадзены момант казаць, што дзяржаўныя органы выступілі супраць? Я б сказала, што на дадзены момант дзяржаўныя органы знаходзяцца ў пэўнай разгубленасці. Яны разумеюць усю, як я ўжо паўтараюся, абсурдную сітуацыю з беларускай мовай, тым не менш яны не заўсёды гатовы нешта зрабіць дзеля таго, каб гэтую сітуацыю змяніць. Таму у мяне проста разуменне таго, што без грамадскай нашай такой супольнай акцыі, можа быць, без нашага такого вось імпульсу грамадскага нам не ўдасца змяніць сітуацыю з беларускай мовай, таму што ёсць пэўнае выказванне кіраўніка краіны, для якіх для многіх гэтыя выказванні яго, што, маўляў, пытанне з беларускай мовай ўжо вырашана, яны служаць тым арыенцірам, на які яны ўвесь час азіраюцца, ў межах якога яны імкнуцца дзейнічаць. З іншага боку, мы ведаем, што сітуацыя ўвесь час змяняецца, і вось тое, што беларуская мова ўжо патрапіла як атрыбут пэўнай долі незалежнасці ў нашу канцэпцыю інфармацыйнай бяспекі, гэта кажа пра тое, што многія з кіраўнікоў ўсё ж такі усведамляюць значэнне роднай мовы беларускай для беларусаў у сучасных умовах. Алесь, вот прагучала ад спадарні Алены зараз такая фраза, неабходна такая агульнабеларуская акцыя падтрымкі ці знаку нейкага. Скажи мне, вот все ж таки, як чалавек, які
займаецца арганізацыяй розных культурніцкіх акцый. Ці магчыма арганізаваць нейкую такую, нават чыста тэарэтычна, агульнабеларускую акцыю падтрымку? Ну, конечно, калі падумаць і памазгаваць мазгавым штурмамі, то можна зрабіць шмат акцыяў. Але мне здаецца, галоўнае зараз, каб шмат людзей таксама пачынала заявляць пра тое, што яны ўжываюць беларускую мову, хаця бы перыядычна, хаця бы ў сваіх сацыяльных сетках. Я бачу моладзь, якая ўсё ж такі прыходзіць да беларускай мовы, нягледзячы на такую сумную сітуацыю з мовай у краіне, все ж такі людзі даходзяць да гэтай мовы, все адно она нікуды не дзіваецца, але наша галоўная мэта яе больш распаўсюджваць агульнымі такімі нашымі магчымасцямі і набліжаць все ж такі, ну, рабіць Беларусь больш беларускамоўнай. Спадарня Елена, але вот калі паглядзець на тую ж самую палату прадстаўнікоў, раней я лічыў, што ёсць два цалкам беларускамоўных дэпутата палаты прадстаўнікоў. Гэта вы і Ігор Марзалюк. Але калі паглядзець па апошняму выступу Лукашэнкі ў парламенце, то Марзалюк чамусьці пытанне задаваў па-руску яму. Вот, так што, вот, все ж таки скарачаецца ўжыванне беларускай мовы? Ну, вы ведаеце, тое, што Ігор Александрович неяк так выступіў па-руску, гэта было і для мяне дзіўна. Я нават і не захацела пытацца, чаму гэта так. Але ёсць іншы тренд. Калі людзі чуюць беларускую мову не проста як нейкі выклік, а менавіта як натуральную, менавіта як такую, ну, скажем, прыемную для іхняга слухання, то яны самі гатовыя далучацца. І я вам скажу, што вось я недавно апублікавала гэты, такі я свядома апублікавала здымак са шкарпэткамі, так? Вы ж разумееце, у чым сутнасць? Гэта не беларускамоўныя людзі мне падарылі, а людзі, якія абсалютна рускамоўныя, але вось для іх было цікава і важна, і мне гэта падкрэсліць. І ў сваіх размовах са мной яны ўжо час ад часу ўжываюць беларускія словы. Так што тренд пайшоў, наша задача яго ўмацаваць, замацаваць, і каб ён стаў пераможным. Дарэчы, крыху, можа быць, не па тэме, але калі прыгадалі гэтую выступу Лукашэнкі ў парламенце і пытанні, якія задавалі з залу, то я хацеў бы і наконт вас спытацца, пасля таго, як вы запыталіся пра тое, што чаму вот помнікі дзеячам БССР не ўсталёўваюцца, адныя на вас накінуліся ў каментарах са словамі: «Няўжо ў краіне няма больш іншых важных пытанняў, чым дзеячы нейкага БССР?» Другие казалі: а як тонка яна патроліла Лукашэнку. Так што гэта было? Тролінг ці вот нежаданне вострае пытанне задаваць, а вот такое? Ну, ведаеце, па-першае, пачнём з таго, што тыя, хто крытыкаваў, ніякіх канкрэтных пытанняў самі не казалі, што вось на іх думку было б важна, каб прагучала гэтае пытанне. І зноў жа такі, пры падрыхтоўцы да паслання ніхто з іх не даслаў мне, што вось мы лічым важным, задайце вось гэтае пытанне. А што датычыць самога пытання, я хацела якраз таки звярнуць увагу на тое, што мы робім нейкія фармальныя рэчы. Мы трацім на іх вельмі такія, скажем, значныя грашовыя сродкі дзяржаўныя, скажем, на помнік Калініну, на яго рэстаўрацыю, там, так, мы патрацілі значную колькасць грашовых сродкаў. А між тым, тыя дзеячы, якія стаялі ў пачатку станаўлення нашай дзяржаўнасці БССР, яны былі рэпрэсаваныя. І сёння, святкуючы стагоддзе, мы чамусьці зноў жа абыходзім іх увагай. Вось гэта я і хацела падкрэсліць, што ў нас, як і часта вельмі ў часы ССР, справы разыходзяцца са словамі. Алесь, дарэчы, вот калі мы ўжо закранулі гэтую тэму, я ведаю, што сапраўды шмат хто кажа, вот я б вот задаў такое пытанне, але ў некаторых, калі вот даходзіць да справы і магчымасці, то яны не задаюць ніякіх пытанняў, ці задаюць нейкае абы што, вот як кажуць. Цябе, калі б была б магчымасць, вот пра што б ты спытаўся ў Лукашэнкі? Ну, вось калі ў гэтым кантэксце размовы, то, напэўна, пра дошку БНР, якая дагэтуль не ўсталяваная, але шмат каму баліць гэтая тэма, і яна вельмі важна, бо праходзіш каля гэтага дому, дзе ёсць там чебурэчна, але ніякіх адзнакаў, што тут з'яўлялася Беларуская Народная Рэспубліка, няма, але былі абяцанні, і вось гэтае пытанне я бы задаў, бо асабіста мне яно вельмі важнае. Вот калі абагульніць тое, што мы зараз закранулі, законапраект
ну, скажем так, вельмі тормознули. Скажем так, да. Дошка БНР так і не павешаная год уж, больш за год, хоць і абяцалі. З вялікім скрыпам, ну і, скажем так, не так, як летась, прайшло тое ж самае святкаванне угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Што гэта? Ці не прыкмета гэта таго, што мягкая беларусізацыя, пра якую шмат хто казаў, што яна вот адбываецца паціху, ну іншыя, праўда, казалі, што няма ніякай тут беларусізацыі, ні мягкай, ні ввогуле ніякай. Вот што, нават тая мягкая, умоўная, якую нехта бачыў, нехта не, яна скончылася? Зміцер, я б зазначила такую рэч. А нам усім даўно пора ўжо зразумець, што дзяржава альбо гэта мы, і мы вызначаем, і мы дыктуем, і мы маем права, альбо гэта нешта ад нас далёкае, і ад яго мы мусім толькі прасіць і зважаць на тое, што яна вырашае. Таму, калі зараз падчас вось наступнай выбарчай кампаніі наша грамадзянская супольнасць разам з палітычнымі партыямі здолее заявіць пра свае рэальныя амбіцыі на прыняццё палітычных рашэнняў, то, я думаю, мы ўсе зможам рэальна тады і беларусізацыю праводзіць, і вырашаць самі, як гаспадары ў сваім уласным доме, і як нам жыць, з кім нам сябраваць, а ад каго адмяжоўвацца. Вот вы ведаеце, за апошнія 4 гады нашага знаёмства спадарня Алена стала сапраўдным палітыкам, і недарэмна яна заявіла пра намер балатавацца ў прэзідэнты. Дзякуй, Зміцер. Навучылася трымаць журналісцкі удар. Таму пытанне да цябе, Алесь, що ж такі, ты заўважыў нейкую мягкую беларусізацыю? Я заўважу магчымасць рабіць многія рэчы, якія раней было складана ўявіць. Ты ж фільмы па-беларуску, нашу дзейнасць, але ці можна назваць гэта мяккай беларусізацыяй? Гэта цікавае пытанне, і яно складанае насамрэч. Я не ведаю, як адказаць, бо наша краіна, яна краіна вятроў. Што адбываецца тут і што будзе заўтра, невядома. У адзін дзень все СМІ пішуць пра тое, што з'явілася нейкая шыльда па-беларуску на чыгуначным вакзале, а на другі дзень нас здымаюць шыльду, выконвай хуткасны рэжым. У нас краіна вятроў, не складана. Всё складана, але мы ў гэтай краіне вятроў павінны працаваць далей, бо шмат што залежыць ад нас насамрэч. І ці будзе гэты чалавек, ці гэты размаўляць па-беларуску, таксама залежыць ад нас. І у нас ёсць такая вось, дарэчы, калі мы пра акцыі размаўлялі, ёсць цікавая ідэя. У нас 26 траўня будзе такі паспяховы фэст, мы ладзім яго пад назвай паспяховы фэст, і мы запускаем такую акцыю «Размова побач», дзе людзі мусяць у розных кавярнях, барах, крамах спрабаваць размаўляць па-беларуску, і калі яны ў адказ пачуюць беларускую мову, гэта неяк абазначаць у сваім інстаграме ці фэйсбуку, і калі мы бачым, што ёсць людзі, якія таксама размаўляюць побач па-беларуску, а яны ёсць. Трэба проста нам гэта зрабіць першы крок. Мы такіх людзей узнагародзім за добрыя цікавыя гісторыі, у тым ліку кавярні, бары і крамы, якія будуць таксама ўжываць беларускую мову, мы неяк распавядзем пра іх. Беларусізацыя праз подкуп, я б нават сказаў, такая. Ці не? Не, нельга так сказаць. Я б сказала, гэта праз прасоўванне, менавіта праз тое, што пра такіх людзей даведваюцца. І калі нехта гатовы размаўляць па-беларуску, але не ведае, што ёсць яшчэ іншае, ён будзе такім чынам ведаць, што такіх людзей шмат, і будзе ведаць, куды і праз каго далучыцца да такіх. Тым не менш, я чуў ужо не адзін раз ад і не толькі палітыкаў, але і экспертаў, аналітыкаў пра тое, што у нас нібыта пачынаецца пакуль яшчэ злёгку, але што чакаць наперадзе невядома, такое новае чарговае зацісканне гаек, як у грамадскім, у палітычным жыцці, у культурніцкім, беларускім, калі гаварыць жыцці. Вы такое заўважылі, не? Ведаеце што, Зміцер, я не веру ў страшылкі, гэта ў дзяцінстве. Усё ж такі, калі людзі дастаткова разумныя, я не кажу адважны, адважным трэба быць у сапраўдным баі, а ў рэальным жыцці проста трэба быць смелым і адэкватным, і умець адказваць на выклікі. Русский мир не боится на нас наступаць і абазначаць тут нейкія свае пазіцыі. Прытым, гэтыя пазіцыі абазначаюць людзі, якія, можна сказаць, толькі 20-25 гадоў назад прыехалі сюды, у Беларусь. Чаму мы, беларусы,
боїмося обозначати свою позицію, своє право на життя тут, у своїй країні, у своїй родній державі, так, як ми лічимо важним. Алеся, вось сапраўды, чаму ці стала зразумела за гады працы ў гэтым накірунку і папулярызацыі ўсяго беларускага, чаму беларусы баяцца сваёй беларускасці? Я думаю, шмат часу ў Савецкім Саюзе пражыўшы, выпрацавана такая сістэма, якая мы хвалімся іншыя краіны, музыку іншых краінаў, літаратуру, а да свайго мы ставімся так кепска. Добра, пра музыку, пра кнігі, але мы ўсе з гонарам кажам, што па там звестках ЮНЕСКО ці яшчэ там некага беларуская мова там на другім месцы пасля італьянскай па мілагучнасці, і не размаўляем на ёй. Дык у тым тося справа, Зміцер, што ўвесь час падкрэсліваць, пакуль не будзе начальства, самае вышэйшае кіраўніцтва размаўляць па-беларуску, не боючыся, не саромеючыся, не пагарджаючы, а менавіта з годнасцю, тады беларус толькі і загаворыць па-беларуску. Любы, на любым узроўні, калі будзе прыклад на самым вышэйшым узроўні. Так, але для большасці беларусаў ўсё ж такі мова гэта каштоўнасць. Іншая справа, што гэта каштоўнасць як проста нейкі шкілет у шафе, яны яго дастаюць, так гладзяць, ёсць у нас мова. Ці як сцяг, скажам. Да, вот шкілет как-то вот так не вельмі добра. Мова гэта як нейкі такі помнік. Ён ёсць прыгожы. У мяне іншае параўнанне, як абразы, на якіх павешаны рушнік. Типу, ён ёсць, павага, але наша справа гэта выправіць, і прынамсі, калі вы нават маеце проста гэты абраз беларускай мовы, але не размаўляеце на ёй, але вы пазначыце яе роднай у перапісе, гэта паўплывае на шмат, што і ў тым ліку на дзяржаўную палітыку. Калі дзяржава пабачыць, што шмат, тысячы, сотні тысяч беларусаў пазначаюць мову, мільёнаў, беларускую як родную, то гэта шмат што заварушыць. Я ўпэўнены, гэта падзейнічана і на дзяржаву, і на нейкую рэкламныя кампаніі, і на розныя брэнды, гэта на ўсё паўплывае. Ну, а можа быць, сапраўды, спадарыня Алена сказала, і, дарэчы, у нас тут казалі іншыя, Олег Трусаў таксама звяртаў увагу, ён перакананы, што калі кіраўнік краіны загаворыць па-беларуску, тады ўжо і беларусізуецца Беларусь. Я з гэтым згодны. Калі шчыра, калі ўлада пачне размаўляць па-беларуску, то і людзі будуць слухацца, і тое ж самае рабіць. Ну, у нашай сітуацыі так. Безумоўна, і я думаю, што гэта ў любой краіне так, што кіраўніка паважаюць перш за ўсё за ягоную годнасць, за ягоныя прафесійныя якасці, але і паважаюць за тое, як ён ставіцца да ўласнага народа, да ўласнай культуры. А выкарыстанне беларускай мовы у нашай сітуацыі якраз такі менавіта гэта найбольш яскрава дэманструе павагу да свайго народа. Добра, на заканчэнне я вярнуся яшчэ раз да распрацаванага законапраекта аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы. Уявім сабе, што паслухаўшы зараз нашу праграму, там іншыя аргументы, улада пойдзе насустрач, усе дзяржаўныя установы падтрымаюць, прынялі гэты законапраект, ён набыў моц, пачаў дзейнічаць. І што? Вот ёсць у нас закон аб мовах, які не выконваецца. Ёсць у нас закон аб дзяржаўнай службе, які таксама фактычна не выконваецца. Будзе яшчэ адзін. Ну, насамрэч, тут вельмі важнае пытанне вы закранулі. Якраз такі якасці нашых законапраектаў гэта раз, а па-другое, выкананне гэтых законапраектаў. Таму у нас жа не толькі гэтыя законапраекты, дакладней, законы не вытрымліваюцца. Таму, напэўна, задача наступнага парламента якраз такі і ў тым, як забяспечыць кантроль за выкананнем законаў. А вот грамадскія арганізацыі могуць забяспечыць кантроль за выкананнем закону? Вот прыйдзе? Я перакананы, што так, трэба сачыць. Ёсць грамадскі актывіст, такі гарслучак, які ведае літару закона і проста па ёй дзейнічае і адстойвае свае правы. Калі ёсць пункты закона, іх можна адстойваць і можна іх кантраляваць. Любы чалавек гэта можа рабіць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння была старшыня таварыства беларускай мовы спадарыня Алена Анісім, дэпутат палаты прадстаўнікоў, і кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег. І мы сумеснымі намаганнямі падштурхоўвалі ўлады да разумення таго, што падтрымаць неабходна законапраект аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Дзякуй, Зміцер, пакуль.
Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радіорація 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradio.fm і euraradio.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік «Астра 4А». Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.